адкрыцця святочнай такой праграмы гэтага свята мы б хацелі прэзентаваць для вас усіх беларускі пераклад прэм'еру знакамітага гімна хрысціянскага, які быў напісаны дзесьці ў сярэдзіне 19 стагоддзя і стаў сапраўдным такім гімнам для амерыканскіх рабоў. Але яго гісторыя, яна вельмі пасхальная, ён распавядае гісторыю Пасхі. Таму сёння прэм'ера для беларускай мовы. А гэта сюрпрыз, вы даведаецеся, што за гімн. Отпусти народ.